светлым полем я несу огневую полосу, як маланка надо мной, тихо над головой. Стах мой вольный, стах мой смелый, стах мой бел червоно-белый, стах мой вольный, стах мой смелый, стах мой бел червоно-белый. Был отважный пророк мой у погони боевой, ой, погони чую зон, ой, не сердце раздалом. Стах мой вольный, стах мой смелый, стах мой бел червоно-белый, стах мой вольный, стах мой смелый, стах мой бел червоно-белый. Залай на весь страстях, огневых рядов братьях, есть держава, есть народ, развивайся и упадет. Стах мой вольный, стах мой смелый, стах мой бел червоно-белый. Паглядзіце на вось гэты маленькі аркушык паперы, як думаеце, колькі вершаў тут можа памесціцца? Вось у такім маленькім кавалачку памерам з цыгаретку можна умясціць канцэнтрат чалавечай думкі. 28 вершаў, 28 твораў, якія прапітаны боллю, кроўю і адчуваннем і перажываннямі кожнага з тых, хто не можа пісаць, хто не можа казаць. Іх думкі я ўкладаў сюды. Што у вас в галаве без краіны, жаўнеры, у чарговай вайне незразумелыя спевы, дзеля якіх зямель, супраць якіх народаў кроў ап'яніла, не хмель, што прылілась з натоўпа. Міру мяжу не знайсці без краіны жаўнерам, кожным першым жыцці белыя плямы цемры, белыя плямы краін на акрываўленай мапе. Зброяй жаўнеры сяклі у звар'яцелым жахе, скончылись тюль жыхары, застались толькі жаўнеры са зброямі і без краін, помніках заржавелых. Калі меня выпустили з колонии, меня забирали родные, это было машиной, это было люты месяц, змрочнае небо, это был поваленные дрэвы пасля ураганы, що з лета засталіся. Так, безумоўна, гэта все глядзіш, гэта ты ўпершыню за 4 гады можаш паглядзець далей зад далягляд, зазірнуць за гэты далягляд. Але зразумела, абдымкі родных, мовы, размова, што як, што дзеці, як сям'я. Для мяне асабіста было вельмі важна, мы праязджалі рэчыцу. У гэтай рэчыцы было УЧУ, які 2 разы мяне атрымалі, калі вось фабрыкавалі гэты 411 артыкул. Там таксама былі жудасныя ўмовы ўтрымання, калі адбіралі ўсе рэчы, гэта здзеклівае становішча, гэта прымушалі проста спаць на голай падлозе ляжаць. І вось гэта рэчыца, не гледзячы ні на што, перабыванне ў гэтых камерах было свята, таму што там гэтыя вокны былі адчыненыя. І праз гэтыя вокны можна было бачыць кавалак горада і дрэвы людзей, якія хадзілі. І вось калі мы ўжо ехалі, вярталіся машыну праз гэтай рэчыцы, для мяне было вельмі важна праехаць міма гэтага ІЧУ, пабачыць, як яно выглядае звонку, як выглядаюць тыя дамы, тыя дрэвы, якія бачыла вось літаральна праз гэтыя пару сантыметраў вакна. І гэта такое, як зараз кажуць, гештальт-тэрапія была, што я змагла ўбачыць гэта звонку, я сама себе гаспадар, тому что я побачила и я проехала мимо. Я не вернулася у гэтае ІЧУ. Для мяне, безумоўна, лічу, як і для кожнага палітычнага вязня, самым галоўным у зняволенні былі лісты. Сотні лістов ад незнаёмых людзей. Это тое, што грэла там, не гледзячы на халодныя камеры. Это тое, што давала сілы і надзею, бо вядома, што надзея – гэта апошняе, чаго нельга забраць у палітычнага вязня.
Я спадзяюся кожны раз, калі мы збіраемся на гэтай плошчы, што гэта апошні раз, калі мы збіраемся, бо на гэтай плошчы, бо наступна будзе недзе ў Менску. І кожны раз усе сумнее, што праходзіць усё больш часу, а больш чым за 1000 палітвязняў усё роўна ў нашай краіне, і гэта толькі афіцыйна. Але я не губляю веру, што мы пераможам, што мы вернемся дадому. І я ведаю, што вельмі цяжка верыць, калі ты ідзеш насупраць вялікай, велізарнай сілы зла. Але давайте не здавацца, крочыць наперад і верыць у лепшае. Каб нашыя палітвязні як мага хутчэй былі свабодныя. Мой родный край, я веру, я знаю, солнце зазяет тебе. Згушара з-пад шэрага неба. За тебе мы идем. Под небом синим тихмарным гучно я запяю. Под стягом червоно-белым бачу радзіму сваю. Рассып променні, могутный Божа, величи веры дай. Зраби свободным, зраби счастливым, тихий и ветлый край. А зараз я запрашаю на эту сцену наших былых палітвязняў, калі ласка, выходзьце со сваімі сцягамі. І давайте станем поруч і будем усе разом на этой сцене с нашими стягами. Калі ласка, подходьте. Родная, скажи своим детям, не судишь за это и боль. За хмаром тяжких и шерых солнце зазяет тебе. Люблю наш край, сторонку эту, днем он великий войны. Над хвалею чистой, над хвалею светлой солнце зазяет тебе. Мой родный край, я веру, я знаю, солнце зазяет тебе. С гушаром, с-под шэрага неба. За тебе мы
один, а оказалось нас миллионы. Пожалуйста, выйдите все сюда, сейчас, подойдите, встаньте и почувствуйте руку друг другу. Вы стоите за каждую тысячу, которая осталась в Минске, которая осталась в Борисове, которая осталась в Бресте, Калинковичах и многих других городах. Встаньте рядом, встаньте и почувствуйте, что вы тот свет, что нету никаких доносов, а есть лишь одно – любовь и уважение к друг другу. И вера, что вы бесконечны. Вера, что Беларуси уготована невероятно большая, сильная и светлая история. Сейчас все, кто находится на фронте, который есть в Беларуси, на фронте, которые люди сидят в тюрьмах, они поддерживают эту борьбу. Они до сих пор в этом. Каждый из вас, который прошел эти репрессии, каждый из вас сейчас помнит и знает. На самом деле, бесконечный свет впереди. Бесконечный свет впереди, и вы каждый его несете. Мы все вместе, мы все бесконечно верим. Будущее прекрасно, оно уже здесь. Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу политвязням! Беларусь будет свободной! Беларусь будет свободной! Беларусь будет свободной! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь!